Добрый день, поважанное господарство. Сегодня 17 листопада 2019 года. Город Вильня. Польский мугольник Роса. Ось тут на гэтым месте пахаваны сэрца пана Йозефа Пільсудскага і яго родная маці. А тут пахаваны ўсе яго паплечнікі па барацьбе. Пан Йозеф Пільсудскі – гэта той чалавек, які стварыў вольную Польшу. Першого вересня 1939 года на Польшу напала гитлеровская Німеччина. 17 вересня 1939 года на Польшу напала сталинская Россия. И 18 вересня 1939 года вот по этой улице шла российская военная колонна. Танки, арматы, пулеметы. А вот тут на месте этого некрополя стояла гоноровая гвардия, где стоял офицер Вицент Салвинский и два жовнеры Петр Стацерович и Вацлав Савицкий. На заклик скласти зброю яны адмовіліся. У адказ пачалі ў іх страляць усяго, што іх мелася. Так вось гэты афіцэр з жаўнерамі тут і загінуў. Яны былі тут пахаваны пасля вайны. Вось у гэтай капліцы, у гэтай душы, у наступную пятніцу, 22 лістапада, перазахаваюцца удзельнікаў паўстання 1863 года і іх кіраўніка пана Каменскага. Ну вось у гэтай капліцы, на гэтым могільніку, у наступную пятніцу адбудуцца перазахаванне. Ну вось, паважанае гаспадарства, прайшоўшыся па могільніку Роса, я адчуваю ўсю моц польскай культуры, всю прыгажосць нашай гісторыі. Вельмі шкада, што мы сёння рухаемся ў нікуды. До новых сустрэч!